Беларускія музычныя вечары праходзяць у Брэсце ўжо 31 раз. Сёлета міжнародны фестываль своеасаблівы пачатак святкавання тысячагоддзя горада. У афішы гучныя імёны і маладыя таленты. Усяго каля 200 удзельнікаў з 10 краін свету. З 1988 года фестываль стаў сапраўдным культурным брэндам абласнога цэнтра і рыхтуецца да яго адпаведна, як на абласным, так і на рэспубліканскіх узроўнях. Это большое событие не только для Бреста, Брестской области, но и в целом нашей республики. А почему оно становится таким? Так как с каждым годом все более известные мастера с удовольствием посещают этот фестиваль. Это говорит о его высоком профессиональном уровне. Я счастливая. Вы знаете почему? Вот будет играть, приехала скрипачка эта маленькая, замечательная наша, Анна Савкина. Так она, знаете, когда позвонила года 3 назад, так она говорит, я пришла в консерваторию, а мне говорят, кого ты ищешь? Я, говорит, в Брест хочу, иди в Большой театр. Она пришла в Большой театр, ее все знают. Говорит, Лилии Батаревой звони. Так что вот это самое главное, что Брест знают. І вось Ганна Саўкіна зноў на брэсцкай сцэне. Хочется выступать перед теплой публикой, да, перед полным залом, перед людьми, которые тебя ждут. У меня, например, в Бресте вот, после нескольких приездов уже много друзей и людей, которые хотят меня слушать, и там заранее спрашивают, приеду ли я и когда, и какие у меня планы. Это всегда очень приятно, когда есть своя публика вот, в городе. И, конечно же, здесь прекрасный зал, прекрасный оркестр, с которым очень приятно работать. Першы вечар падарыў гледачам цэлае суквецце майстроў оперы. У суправаджэнні сімфанічнага аркестра Белтэлерадыёкампаніі на сцэне тэатра драмы загучалі галасы артыста Вялікага тэатра Расіі і міланскага Ла Скала. Для мяне не галоўна, якая сцэна, маленькая альбо вялікая. Мне заўсёды казаў настаўнік, што не мае значэння месца. Гледачы, з якімі артыст павінен падзяліцца сваёй энергіяй, вось што сапраўды важна. Разам з кітайскім выпускніком акадэміі пры тэатры Ла Скала Джан Цзінвэем, Джані Манджардына і Альда Капута зладзілі сапраўдны парад тэнараў. У перазовах акадэмічнага вакалу не адставалі і жанчыны. Меццасапрана Виктория Каркачева, сопрано Тамуна Гачашвили. Наши коллеги все абсолютно очень высокого уровня. И публика, конечно, я бы хотела сказать насчет брестской публики, что нас как-то вызывали всех 2 раза на поклон. И все смотрели в глазах, и все чувствуют абсолютно. Это видно. Я вас люблю. З Грузіі Тамуна Гачашвілі прыехала разам з Алуда Тодуа. Артысты быццам з карабля на баль толькі з вакзалу прыехалі і адразу на сцэну. Каждое это выступление для нас очень важно. Вот не важно, где мы поем, как мы поем, с кем поем. Когда ты поешь, когда ты на сцене певец, ты должен быть идеальным. Сваім стаў Брэст для таленавітай польскай выканаўцы бельканта Йоханы Наврат. Для яе гэта ўжо 4-е музычныя вечары. Прызнаецца, выступленне ў першы фестывальны дзень стала прыемнай нечаканасцю і вялікім гонарам. Вельмі падабаецца фестываль, на яго едуць са ўсяго свету. Можна сустрэць выдатных людзей, якія цябе памятаюць і гасцінна прымаюць. Таксама фестываль нясе місію аб'яднання артыстаў і гледачоў. Заўсёды ўсё расказваю у Польшы, як цудоўна праходзіць фестываль.
Міжнародны фестываль паспеў выгадаваць не адно пакаленне заўзятых аматараў класічнай музыкі. Кожнага сезону студзеньскіх вечароў яны чакаюць з хваляваннем і надзеяй на сюрпрызы. Мы ходим на них уже лет 15. И другого не может быть. И слушаем настоящую хорошую музыку. Величайшее наслаждение. Очень интересно приезжают гости. И всегда это что-то необыкновенное, с чудом, которым мы встречаемся, с новой музыкой, с новыми людьми. Ходим, заряжаемся, советуем другим. Мы всегда ждем, что здесь будут замечательные музыканты из разных стран, и сольные исполнители, и коллективы. Сапраўдным сюрпрызам стаў прыезд у Брэст зоркі інструментальнай музыкі Тома Сінатры. Ураджэнец Сіцыліі ў пяцёрцы лепшых гітарыстаў свету. Не саступае па папулярнасці свайму знакамітаму дзядзьку Фрэнку Сінатры. Запрасіць гэтага віртуоза на брэсцкі фестываль атрымалася дзякуючы яго імпрэсарыю беларускага паходжання, якая ў свой час скончыла Брэсцкі музычны каледж. Мне позвонили 1,5 месяца назад девушка красивым таким голосом, очень ярким, эмоциональным, и говорит, что я попала в Брест. Я говорю, да, Брест. Вы знаете, там делается какой-то фестиваль, проходит. Так, я говорю, да, проходит фестиваль. Ну, а кто там делается? Кому можно обратиться? Я говорю, ну, давайте, скажите, что вы хотите. Я ничего не говорю еще про себя. Она говорит, мне хочется одно имя вам сказать. Если вы понимаете, кто это и что я, тогда будем с вами разговаривать. Я говорю, какое имя? Она говорит, я хочу вам привезти племянника Синатра. Я говорю, если вы его привезете в коляске, больного, кривого, неговорящего, я скажу вам спасибо, покланяюсь в ножки и буду принимать. Вот так получился Синатра. Артыст опернага тэатра дае па 30 канцэртаў у год і візіт у Брэст пад сумненне не паставіў. Да таго ж даўно хацеў сустрэцца з беларускімі сябрамі і музыкантамі. Мне вельмі спадабаўся Брэст і людзі, культурныя, адкрытыя. Я адчуў, што горад проста дыхае культурай. Хочацца тут застацца на некалькі дзён, каб бліжэй пазнаёміцца з гэтым месцам, наведаць музеі, помнікі гісторыі. Музыкант пазнаёміўся з беларускай кухняй, у захапленні ад баршчу і свініны ў піўным соусе. А яшчэ запомніў мелодыю гімна Беларусі. У Брэст прывёз гарачыя лацінаамерыканскія кампазіцыі, фламенка і традыцыйныя італьянскія матывы. У залежнасці ад тэмы канцэрту я магу ўнесці змену ў сваю праграму. Часта ўношу яе новыя творы, але заўсёды шкада выкрэсліваць дзеля іх іншыя кампазіцыі. Я раблю тое, што мне падабаецца, не ў залежнасці ад абставін. Заўсёды слухаю сваё сэрца, інтуіцыю, раблю тое, што лічу патрэбным. Яго канцэрт быў запланаваны ў праграме другога музычнага вечара, але прыемны сюрпрыз. І здзіўленая публіка сустракае авацыямі. Выступіць у першы фестывальны дзень было жаданнем самого артыста. Самы чаканы госць праграмы не стаў іграць аранжыроўкі песень з рэпертуару Фрэнка Сінатры. Арганізатарам хацелася паказаць Брэсту сапраўднага Тома Сінатру, а не прадставіць яго на фоне дзядзькі. Шлях даўжынёю ў 15 000 кіламетраў пераадолелі госці другога фестывальнага вечара, які пачаўся пад гукі сімфанічна-духавога аркестра Равенсбурга. Яго кіраўнік Харальд Хепнер за апошнія 10 гадоў Брэст наведвае 4-й раз. Затрымацца надоўга магчымасці не ўяўлялася, але ўражанні, нават ад кароткіх візітаў, заўсёды самыя прыемныя. Найбольш станоўчае ўражанне ў мяне заўсёды ствараюць жыхары Брэста. Падабаецца сустракацца з імі, іграць музыку для іх. Мы паспелі сустрэцца з мэрам горада, меркаваць праекты наконт святкавання тысячагоддзя Брэста. Вось ужо на працягу 30 гадоў нямецкі Равенсбург і Брэст звязваюць цесныя пабрацімскія сувязі. І Харальд Хепнер спадзяецца, што культурнае супрацоўніцтва гарадоў працягнецца яшчэ доўгі час. Праграма атрымалася шматпланавай і разнастайнай. Не ў залежнасці ад таго, хто на сцэне брэсцкага тэатру драму, маладыя артысты ці даўно упадабаныя публіцы музыканты, кожны вечар гэта сапраўднае музыкальнае свята са сваёй адметнасцю.
Цудоўная знаходка арыя Калафа з оперы «Турандот» прагучала ў выкананні трыо тэнараў, знаёмага гледачам па першым музычным вечары. Джанні Манджардына адзначыў, выступаць на брэсцкай сцэне разам з маладымі і крэатыўнымі артыстамі, старанна падабранымі Ліліяй Батаревай, вельмі прыемна. І з усмешкай дадае, ён зусім не супраць сумесных канцэртаў з імі ў Італіі. Я вельмі ўдзячны сеньоры Ліліі, якая запрасіла мяне на гэтае мерапрыемства. У Брэсце ў першы раз і, думаю, не ў апошні. Мне вельмі падабаецца знаходзіцца сярод артыстаў сусветнага ўзроўню і галоўнае выступаць разам з імі. У апошні музычны вечар сезону першымі выступілі госці з Украіны. Удзельнікі кіеўскага маладзёжнага хора «Сафія». Калектыў выканаў музычны мікс з сучаснай еўрапейскай трэндавай галасавой музыкі і украінскіх фольк-хітоў. Праграма найвышэйшага ўзроўню складанасці, выкананая на брэсцкай сцэне, своеасаблівая падрыхтоўка для будучых перамог на розных конкурсах і фестывалях. Отличный фестиваль, нечего мне даже сказать плохого про этот фестиваль. И замечательные абсолютно люди нас встречали, и потрясающая была организация, все было замечательно. Публика замечательная, потрясающая атмосфера в зале, потрясающая. 5 гадоў таму падчас удзелу ў брэсцкім музычным форуме Вадзім Кравец быў узыходзячай зоркай маладзёжнай трупы «Марыінкі». Цяпер лаўрэат прэстыжных вакальных конкурсаў выконвае ў тэатры вядучыя партыі. У выкананні саліста прагучала арыі князя Ігара з аднайменнай оперы Александра Барадзіна, куплеты «Эскамільо» з оперы «Кармен» Жоржа Бізе, а таксама папулярныя рамансы «Толькі раз бывае ў жыцці сустрэча» і «Вочы чорныя». Я Белоруссию не считаю, так сказать, другой страной. Во-первых, мои предки из Беларуси, и очень приятно приезжать, так скажем, в русскоязычные регионы. Здесь очень теплая публика. Фестивальная заслона опустилась под гучные аплодисменты. По традиции, дипломы от Лилии Батаровой и, конечно, словы поддяки. Я просто счастлива. Я не знала, что такой получится красивый фестиваль, но он просто красивый и очень какой-то цельный и яркий, и как-то всеми ожидаемый по любви. Цёпла і утульна завяршыўся 31-й міжнародны фестываль класічнай музыкі. Але гэта толькі пачатак. Увесь юбілейны для Брэста год пройдзе пад знакам высокай творчасці. Гэты дзень народнага календара азначаў апошні дзень калядаў. А як сёння жыхары вёскі Тэльмы азначаюць гэтае свята, раскажа нам фальклорны калектыў «Сядзінка». Вадохрышчынская куця час разгулу нячыстай сілы. У любым абліччы намагаецца пракрасціся яна ў хату, а гаспадары ў сваю чаргу засцерагаюць жыллё ад нячысцікаў. Выворачивали шубу, выворачивали кожух и клали обязательно у входа. Тогда считалось, что нечистая сила, вона через эти перевертыши не могла забратися в дом. Считалось, нечистую силу отпугивали еще на окнах, на дверях. В каждом уголке с каждой комнаты ставили кресты мелом, углем, а потом их освящали святой водой. Каждый хозяин, побывавший в церкви, должен спешить домой. И если он пришел в церковь первый и окропив, это считалось, что это самый благородный хозяин, самый будет добрый, самый такой урочистый хозяин, тоже отгонял в первую очередь от своей хаты нечистую силу. Это есть до сегодняшнего дня. У палонцы жанчыны бялізну даўно не мыюць, аднак і па сённяшні дзень займацца гэтай справаю імкнуцца пасля свята. В проруби, де окуналися народ, сначала опускали крест, и вся нечистая сила выскакивала с этой проруби.
і ждала того моменту, коли їм можна обратно туди забратися. Поэтому считала, що після водокрещення чим подольше нельзя було йти і стирати в этой лунке белье. Потому что як только грязное белье опускалося в воду, вся нечистая сила пробиралась туди. У цудадзейную моц асвечанай вады верылі з даўніх часоў. Яе давалі выпіць хвораму, апырсквалі садовыя дрэвы, калі яны не плоданасілі, і поле перад сяўбою дзеля ўрадлівасці. Утречком, когда человек встал, он должен немножко выпить сначала этой свяченой воды, а потом уже он же приступает кушать, потому что он в первую очередь освящает свою душу и действительно, значит, помогает от всего. Вот даже если что-то, говорят, в народе сглазили, вот тоже умыться этой свяченой водой, она тоже людям помогает. Окропляем вокруг дома, вокруг сарай, живелу, которая есть у нас дома. Каждого человека. Да, своих родных, детей. З вечара 18 студзеня і да таго часу, пакуль не асвяціць ваду ў вадаёмах, есці не дазвалялася. Гэта час галоднай куці, апошняй у калядна-навагодніх святах. А почему голодна кутя? Потому что нечистые силы не давали наїстися в той день. І теж нечистая сила вибиралася із хати. На вадохрышча рабілі розныя магічныя дзеянні і варажылі на гаспадарчыя справы. Напрыклад, часалі лён, каб цяляты былі такія жа гладкія. Падкідвалі ўверх гарошыны і па колькасці злоўленых выяўлялі, колькі ягнят народзіцца сёлета. Велась веревка, она велась вечером, обматывались ноги, значит, лошадей, коров. Это означало то, что эти живности не будут втикати літом со свого огорода. Поверхностний засохший слой куті віддавався курам. Считалося, що кури тоді не будуть втикати со свого огорода. Існавала шмат прадказанняў пра будучы ураджай і надвор'е. Якщо був ясний день, ну, це було к неурожаю. Якщо був пасмурний день, такий дождливий, це означало, що буде много хліба. Говорили як, трещи не трещи, на водокрещи. Поэтому уже, конечно, морози збивалися. Што цікавіла маладых дзяўчат? Вядома, іх будучы лёс. І хто той таямнічы незнаёмец, які стане суджаным? Брали курицю, приносили до хати, насипали кучками зерна. Вокруг сиділи дівчата, і кожна сипала свою кучку зерна. І которую першу курочка подойде ту кучку клюне, значить тая дівчина перша піде замуж. Брали воду і тихонько йшли до хати з тією водою. Ставили, брали кубка великого, ложили 2 досточки, на досточку замок, замка закривали, а ключа під подушкою. І ночі, який кавалер присниться, значить, твій буде сужений. Девчата писали записки, имена. Имена там разные всякие имена писали. И вот потом, значит, надо утром рано, еще до восхода солнца, вытащить эту записку. И какое имя попадет, значит, такой у тебя будет муж. Когда девушка ложилась спать, она распускала свои волосы и под подушку ложила расческу. И вот ей должно присниться, какой парень придет ей расчесать эти волосы. Значит, этот ее будет сужденный. Усе, хто варожыў, абавязкова павінны выкупацца. Так змываліся грахі, бо любыя варожбы – гэта заўсёды змова з нячыстай сілай. В нашем селе вот так было. У нас не было близко ни речки, ни канавы, ніякої, нічого не було у нас. А пришли с церкви, и бежали к колодцу, набирали воды, раздевались там до пояса или как, и обливались этой водой.
як кажуць у народзе, дуй не дуй, не да каляд ідзе, да Вялікадня.